Еўрарадыё.FM. Прывітанне ўсім слухачам Еўрарадыё. Мы ў жывым эфіры. Глядзець трансляцыю са студыі можна ў нашых сацыяльных сетках Facebook, ВКонтакте, Аднакласнікі, а таксама праз наш канал на YouTube. Сёння мы абмяркоўваем сталінскія рэпрэсіі і тое, як ушанаваць іх у Беларусі. На выходных у Мінску сустрэліся людзі з усёй Беларусі, актывісты, якія займаюцца ушанаваннем памяці ахвяраў сталінскіх рэпрэсій. Яны вырашылі каардынаваць сваю працу і звышмэта, якую яны ставяць, гэта стварэнне базы звестак па ўсіх рэпрэсаваных па Беларусі і ушанаванне іх памяці. Сёння ў нашай студыі па-першае, палітыка, удзельнік курапацкай варты Павел Северынец. Прывітанне, Павел. Добрый дзень. І па-другое, Ігор Станкевіч, стваральнік ініцыятывы «Кабулякі, расстраляныя ў Воршы». Прывітанне, Ігор. Вітаю. Вельмі цікава, таму што для мяне, як для Мінчука, у прынцыпе, ўсё ушанаванне ахвяраў сталінскіх рэпрэсій абмяжоўваецца Мінскам, не толькі курапатамі. Мы стваралі тут карту з Ігорам Кузнецовым, з гісторыкам, і налічылі 19, здаецца, месцаў, дзе адбываліся вось такія расстрэлы і пахаванні. А сёння мы маем у студыі Ігора Станкевіча, які як бы для нас у нашым кантэксце пашырае гэтую геаграфію. Аказваецца, такія месцы ёсць па ўсёй Беларусі, так? Іх вельмі шмат. Іх шмат. І мне здаецца, што вось пералічанымі гарадамі, тут у нас у анонсе абласнымі, Баранавічамі, Маладзечным, таксама не вычэрпваецца. Мазыр. Можна як-небудзь ацаніць? Гэта сотні месцаў. Это сотні месцаў па ўсёй Беларусі. Гэта не менш, чым ахвяры нацысцкага тэрору, а мы ведаем, што тут у нас сотні памятных знакаў. Па камуністычных рэпрэсіях мы маем толькі дзесяткі. Это з асобнымі крыжамі. Усяго толькі дзесяткі. То бок зараз гэтыя месцы, яны найчасцей абсалютна ніяк не абазначаныя. Не абазначаныя. Дзе-нідзе яны абазначаны, стаяць крыжы, прычым стаяць з 90-х, але у асноўным гэта месцы, якія ўлада не прызнае і ніякім чынам да іх не ставіцца. Бок абазначаныя яны не ўладамі. Ёсць месцы, якія абазначаныя ўладамі. Так. Ёсць. Гэта, па-перша, курапаты, натуральна, гэта Ворша, Кабыляцкая гара, і, як не дзіўна, пад Магілёвым, вось я даведаўся нядаўна, высілкамі мясцовага жыхара, былога следчага, дзесьці там пад Магілёвым выканкам Магілёўскай усталяваў памятны крыж. То бок нельга сказаць, што, ў прынцыпе, ўлады зусім абсалютна нейкім чынам ігнаруюць гэтае пытанне, але тое, што зроблена, гэта зараз большага зроблена людзьмі. Так. Самімі сваякамі ахвяр, відаць, я думаю, хто ўдзельнічае у тым, каб ушаноўваць памяць пра рэпрэсаваных. У Ігора якраз класная гісторыя. Яны якраз на аснове супольнасці сваякоў рэпрэсаваных разгарнулі гэтую працу. Да, у нас зараз мы аб'ядноўваем каля 50 чалавек, звыш 50 чалавек. Гэта менавіта тыя, хто з'яўляецца сваякамі расстраляных у Воршы. І гэта людзі вельмі зацікаўленыя. Па-першае, яны хочуць прыходзіць на гэтыя мясціны, які у розным чынам азначаць, складаць кветкі, знічкі, крыжы, усталёўваць шыльды. Але таксама тыя людзі, якія хочуць даведвацца, што ёсць пра іх сваякоў у архівах. У першую чаргу гэта КДБ, натуральна. Давайце, дарэчы, у нас ёсць невялікае відэа. Паглядзім, як выглядае вось гэтая Кабыляцкая гара ў Оршы, як яна зараз выглядае, дзе адбываліся расстрэлы ў сталінскія часы. Калі можна, гэта відэа з жывога стрыма. Там ёсць невялічкі расказ, і тыя, хто глядзяць нашу трансляцию, они побачат, что там отбывается. Вот сейчас мы находимся на том месте, где были найдены останки людей, и потомки этих людей установили памятники, кресты, памятные таблички. Как считают некоторые историки, Кабыляцкая гора по количеству расстрелянных занимает 3-е место в Беларуси. На сегодняшний день известно, что здесь было расстреляно около 1800 человек. Конечно, эта цифра не окончательная, и я думаю, что этих людей было больше. Может быть, когда-то будут открыты архивы, и мы узнаем всю правду, и узнаем, сколько же людей было здесь расстреляно. Конкретно данное место захоронения датируется 1937-1938 годом.
То есть люди, останки которых нашли здесь, Людзі, парэшткі якіх знайшлі там, яны расстраляныя ў 37-38 годзе. Гэта было высветлена па цэтліках на абутку. Калі ён быў, ну я просто паслухаў гэты стрым далей, да, калі абутак быў выраблены, і вось менавіта гэты абутак у той час выраблены, адрамантаваны, быў знойдзены побач з парэшткамі на тых людзях, якія былі расстраляныя. Але вось мяне якое пытанне. Вельмі шмат хто з людзей, якіх сваякі якіх расстраляныя, яны не могуць даведацца ўвогуле, дзе яны пахаваныя. А як у выпадку з кабылякамі, да, вось ёсць людзі, якія дакладна ведаюць, што там менавіта пахаваныя іх сваякі. Я так разумею. Таму што там стаяць над магіллі з імёнамі і прозвішчамі. Я б сказаў так, мы ведаем аднаго чалавека, які дакладна ведае, што расстралялі там яго дзядзьку. Гэта мастак Мікола Купава, і ён распавядаў, што яго бабка на яе вачах на Кабыляцкай гары ў 19-м яшчэ годзе расстралялі яе сына, які не пагадзіўся ісці ў Чырвоную армію. Таму вось гэта адзіны чалавек, які можа сёння дакладна сказаць, што там менавіта. 100% дакладнасцю. Бабка распавядала. 100% ніхто не можа даць. Ёсць людзі, якія кажуць, што іх сваякі з ворша расстраляныя ў лесе на Магілёўскай шашы. Хтосьці ім у 70-х гадах распавядаў са структураў уладных і паказваў месцы. Але хто гэта можа пацвердзіць сёння, я не ведаю. І гэта, мне здаецца, вялікая праблема, таму што, як тут уже прагучала, але так мімаходзь, архівы зачыненыя, і структуры, якія маглі б праліць святло на гэтае пытанне, яны, я так разумею, Павел, не вельмі-то ідуць на супрацоўніцтва і не вельмі-то імкнуцца да таго, каб нехта з гісторыкаў і грамадскіх актывістаў ішоў у гэтыя архівы і там працаваў і называў гэтыя імёны рэпрэсаваных і месцы пахавання. Безумоўна. Гэта тэма замоўчваецца. Учора, напрыклад, мы пачулі гісторыю Віцебска, калі даследчыкі Хайсоў запыт за запытам накіроўвалі в КДБ лісты. Ці вядома вам штосьці па Мазлаўскім сельскім савеце? Нічога не вядома. Можа быць, вы ведаеце, дзе расстрэлы адбываліся ў Віцебскім раёне? Не маем такой інфармацыі. Можа быць, у Віцебскай вобласці? Не маем інфармацыі. Все, КДБ цалкам закрываецца, мае загад не расказваць. Хайсы — гэта месца, лес пад Віцебском, дзе таксама, можа, не зусім пад Віцебском, да, але там, да, дзе адбываліся расстрэлы у Віцебскай вобласці. Я так разумею, што яны абралі такую тактыку, да, то бок нейкая ніжэйшая адміністрацыйная адзінка пасля вышэй, і нідзе як бы інфармацыі не даюць. Я ведаю, што ў 90-е гады людзям давалі наконт іх сваякоў, прынамсі ў Мінску, даведкі, у якіх было пазначана, што ці то найхутчэй, ці то магчымае месца пахавання іх сваякоў, гэта Курапаты. Пасля ў 98-99 гадах ужо перасталі даваць такія заметкі. Ёсць нават чалавек, у якога ёсць дзве даведкі. На адной згаданыя Курапаты, на іншай напісана проста, што месца невядомае. Калі не гісторыкі, а людзі наўпрост звяртаюцца з такімі запытамі ў КДБ, у іх ёсць шанец менавіта пра іх сваякоў даведацца што-небудзь. Можа, нам такім шляхам пайсці? Можа, кожны чалавек у Беларусі, каб даведацца праўду, мусіць проста напісаць асабіста ліст у КДБ? Мы гэтым шляхам ідзем, і мы запытваем дакументы на сваіх сваякоў. І вось, дзякуючы таму, што Беларускі хельскі камітэт распрацаваў памятку, якім чынам трэба звяртацца ў архівы КДБ, мы сталі атрымоўваць копіі дакументаў. Копіі сапраўдных дакументаў, не выпіскі, не даведкі. Але, на жаль, у гэтых дакументаў у лепшым выпадку пазначаны горад. Расстраляны ў Воршы, расстраляны ў Магілёве, расстраляны ў Мазыры, ці дзе яшчэ. Таму разлічваць на тое, што мы звернемся ў архіў і знойдзем дакладнае месца, дзе пахаваныя нашы продкі, гэта хутчэй неверагодна. Але вось тая ж гісторыя з хайсамі, калі актывісты пасля пашуковага батальёну знайшлі грэбень з часткай прозвішча жанчыны, натуральна, што жаночы грэбень, не мужчына.
дазваляе рэканструяваць тыя падзеі і знайсці дакладна прозвішча у базах дадзеных, знайсці прозвішча чалавека, які там можа ляжаць. Больш таго, гэта гіпатэтычна дазваляе зрабіць такую выснову, што людзі, якія былі расстраляныя ў той жа дзень, напрыклад, вось там была расстраляная Вольга Данцыг, да, яна латышка, і з ёй у той жа дзень было расстраляна яшчэ каля там 40 латышоў. Верагодна, што тыя людзі ў гэтым спісе ў тую ж дату расстраляна ляжаць дзесьці побач у той жа яміне. Ну, вось толькі так можна гэта зрабіць на сённяшні дзень. Ну, гэта з аднаго боку цікава, з іншага боку сумна. Мне здаецца, што ў гісторыі увогуле вельмі шмат будуецца вось на такіх дапушчэннях. Я магу памыляцца, да, але не пра ўсё засталіся дакументы. Як вы думаеце, ці існуюць дакументы крыху больш высокага ўзроўня? Добра, калі ў справах людзей напісаны, можа быць, толькі горад і прысуд, там, да, і дата, напрыклад, яго выканання, то дзе-небудзь у больш высокіх архівах могуць быць спісы гэтых месцаў. То бок усіх, хто расстраляны ў Мінску, вязіце туды. Усіх, каго расстрэльваюць у Віцебску, вязіце туды. Да? Па-першае, я б хацеў адзначыць, што вакол кожнага вялікага буйнога горада было некалькі месцаў расстрэлу. Якім чынам яны, якія інструкцыі былі, куды вазіць, ну, я не ведаю. Магчыма, толькі нейкія гіпотэзы будаваць. Але, напрыклад, той досвед, напрыклад, які быў у Маскве, калі там шукалі бутаўскі палігон ці там месца там, на камунары, то даследчыкі пайшлі ў архівы і ФСБ таксама на пачатку казала, ну, няма ніякіх дакументаў. Але потым, калі я правільна разумею, яны пайшлі, знайшлі, яны пуцявыя лісты, знайшлі месца, дзе НКУС меў нейкі кавалак зямлі. І гэта дазволіла рэканструяваць. А потым вызначылася, што ў ФСБ нейкія дакументы знайшліся. Ну, скажыце, а ў Расіі сітуацыя выглядае нейкім іншым чынам? Вось менавіта з працай у архівах, то бок, ну, дзіўна гэта крыху чуць, але мяркуючы па тым, што вы распавядаеце, ўсё неяк крыху больш адкрыта. Я б так не сказаў, ўсё залежыць ад архіву. Напрыклад, я атрымаў вялікі аб'ём дакументаў са Свярдлоўскага архіва, куды мае сваякі былі сасланыя. Я просто заплаціў грошы, і мне даслалі копіі. Бок это камерцыйная... Да, архіў просто зарабляе. Гэта не ФСБшны, гэта звычайны такі архіў дзяржаўных органаў ці штосьці кшталту такога. Вось, там няма з гэтым праблемаў ніякіх не ўзнікала. Калі там капацца глыбей і шукаць, напрыклад, справы супрацоўнікам НКУС ці нейкія ўнутраныя дакументы, то з гэтым ужо могуць узнікаць праблемы. Мне здаецца, я чытаў гісторыю аднаго хлопца з Сібіры, які... Дзеніс Карагодзін. Дзеніс Карагодзін. Ну, вот я не прыгадаў прозвішча, але ён нейкім чынам неяк выпадкова... Ён сабраў ледзьве ўсіх па ланцужку да... Хто тады кіраваў НКУС? Ежоў, да? Усіх выканаўцаў, хто забіў яго прадзеда. Бок, хто падпісваў прысуд. Хто падпісваў кожны дакумент. Нават ледзь ніхто страляў найхутчэй. Так, ён гэта рэканструяваў, і зараз, як я адсочваю гэтую справу, ён дамагаецца таго, каб гэтых людзей, натуральна, іх ужо судзіць немагчыма, бо іх няма, але прызналі забойцамі. Здаецца, што ёсць, у прынцыпе, у судовай практыцы такая рэч, калі нават людзей, якія ўжо пайшлі з гэтага жыцця, могуць прызнаць вінаватымі. Ну, і можна адкрыць справу па забойстве там 60-гадовай даўніны. Можна. Так. Ну, то бок... У яго гэта здарылася. І гэта адзін з іншых сэнсаў. Хаця, канешне, тут ёсць таксама этычныя нюансы. Сябры, мы абмяркоўваем зараз ушанаванне ахвяраў сталінскіх рэпрэсій у Беларусі, і мы працягнем абмяркоўваць гэта пасля кароткай паўзы на выпуск навінаў. Праз 2 хвіліны мы вернемся ў студыю Еўрарадыё, не пераключайцеся. Еўрарадыё. Гэта толькі актуальная інфармацыя, аналітыка, музыка і крытыка. Мы незалежная крыніца інфармацыі ў тваім рэальным жыцці. Мы першае рок-радыё Беларусі. Мы 24 гадзіны ў інтэрнэце і на спадарожніках. Еўрарадыё. Час ведаць, што адбываецца. Еўрарадыё. Навіны наша справа.
Вітаю, каротка пра асноўныя падзеі на гэты час. Александр Лукашенко падтрымаў прапанову аб стварэнні ў Беларусі IT-ВНУ. Яна мусіць запрацаваць ужо да новага навучальнага года. Пра гэта па выніках нарады у кіраўніка дзяржавы паведаміў першы намеснік прэм'ера Александр Турчын. Таксама на сённяшняй нарадзе Лукашенко падтрымаў прапанову бізнэсоўца Віктара Пракапені сфармаваць эксперыментальную IT-адукацыю некалькі профільных IT-класаў. Сталі вядомыя лаўрэаты Нобелеўскай прэміі па эканоміцы. Яе прысудзілі сёлета за эксперыментальны падыход да барацьбы з беднасцю. Лаўрэаты Абхіджыт Банерджі, Эстер Дюфло і Майкл Крэмер. Раней былі прысуджаныя Нобелеўскія прэміі па медыцыне, фізіцы, хіміі і літаратуры. Названы і лаўрэат прэміі міру. Памер кожнай прэміі складае $913 тысяч долараў, прабачце. Уручэнне традыцыйна адбываецца 10 снежня. Гэтак будзе і сёлета. Беларуская тэнісістка Александра Сасновіч, 64-я ракетка свету, прайграла ўжо на старце Кубка Крамля ў Маскве ў 1/16 фінале. Саступіла ўжо ў 2 сетах Анастасіі Севаставай. Гэта 25-я ракетка ў сусветным рэйтынгу. Анастасія ад Латвіі. Паядынак працягваўся крыху больш за 1,5 гадзіны. Але Сасновіч працягне выступ, гэтым разам у парным разрадзе. Сёння дзень маці. Александр Лукашенко павіншаваў жанчын з гэтым днём, які ў нашай краіне адзначаецца нядаўна. Няма на свеце чалавека бліжэйшага і даражэйшага, чым мама. Цытуе зварот Лукашэнкі ягоная прэс-служба. Яе ўсеабдымная любоў ахоўвае нас з маленства і сагравае ў цяжкія хвіліны. Святлана Адзінец, служба інфармацыі. Еврорадио.FM. Вяртаемся ў студыю Еўрарадыё. Мы ў жывым эфіры. Мы абмяркоўваем ушанаванне ахвяраў сталінскіх рэпрэсій. У нас у гасцях палітык і ўдзельнік курапацкай варты Павел Севернец. Яшчэ раз прывітанне, Павел. Добрый дзень. Таксама Ігор Станкевіч, стваральнік ініцыятывы «Кабылякі, расстраляныя ў Воршы». Яшчэ раз прывітанне, Ігор. Яшчэ раз прывітанне. На выходных у Мінску сустрэліся людзі з усёй Беларусі, якія займаюцца гэтай тэмай. Яны вырашылі каардынаваць сваю працу, і гэта, відаць, вельмі лагічна рашэнне, таму што у кожнага на месцах свой досвед, які можа быць рэалізаваны, можа быць карысны. У іншых месцах Павел, як, я не ведаю, завадатар, арганізатар гэтай сустрэчы, распавядзіце, што было, колькі людзей прыехала, да чаго атрымалася дамовіцца, як гэта было? Было каля 20 чалавек, яшчэ каля 10 прадстаўнікоў з розных гарадоў мы не дачакаліся ва ўсіх свае справы, але тым не менш паклалі такі пачатак. Былі людзі з асноўных мясцінаў, дзе адбываецца такое, можа, прарыўное ушанаванне памяці, то бок там, дзе помнікі, там, дзе крыжы, там, дзе дзяржава можа нейкім бокам ужо ўцягнута, там, дзе святары удзельнічаюць у асвячэнні помнікаў. І гэтыя гісторыі былі класныя. Вось Ворша, Віцебск, напрыклад, Магілёў, ці Барысаў, это такія былі яскравыя гісторыі. Дамовіліся, па-першае, сустракацца рэгулярна. У студзені наступнага года мы плануем пашыраную сустрэчу. Дамовіліся распрацаваць метадычку для збору звестак, таму што па кожным выпадку рэпрэсій патрэбная навукова пацверджаная інфармацыя, якая можа быць верыфікаваная, якая можа стыкавацца з польскімі, расійскімі, украінскімі крыніцамі. Дамовіліся каардынаваць паміж сабой працу па архівах, па стасунках з дзяржаўнымі органамі, ну і, канешне, календар падзеяў, канешне, нейкія мерапрыемствы ушанавання, прыязджаць адзін да аднаго. Гэта ўсё, я спадзяюся, ўжо будзе. Задача максімум гэта стварэнне агульнай базы звестак і можа быць стварэнне нацыянальнага інстытуту памяці, які ёсць ва ўсіх краінах-суседзях, таму што это велізарная праца па розных ацэнках там ад 1,5 до 2 мільёнаў ахвяраў камуністычнага рэжыму. Это велізарны аб'ём інфармацыі, працы і ушанавання. Это можа быць праца на дзесяцігоддзе, але мы верым у тое, што ў нас будзе такі інстытут, будуць яго філіалы ў гарадах і, можа быць, нават мястэчках Беларусі, будуць музеі і адпаведным чынам ушанаваныя месцы ў гэтых астравах.
Я, дарэчы, вось прыгадваю зараз навіны, відаць, тыднёвай, двухтыднёвай даўніны пра тое, што ў Беларусі выйшла кніжка, якая створаная Дзённікі супрацоўніка НКО. У прынцыпе, супрацоўнікам міліцыі дзейсным, наколькі я памятаю, і там ён быццам бы даводзіць, што курапаты не маюць дачынення да сталінскіх расстрэлаў, гэта фашысцкія расстрэлы. Якое вашае стаўленне да такой трактоўкі падзеяў? Інфармацыйная вайна. Пра курапаты ёсць ужо 7 кнігаў, дзе адназначна на фактах, на пальцах паказана, што гэта расстрэлы сталінскіх часоў. Спроба звесці людзей у бок тлумачыцца толькі адным. Улады, сённяшнія ўлады Беларусі асацыююць сябе не з тымі, каго расстрэльвалі, а з тымі, хто страляў. То есть яны на іншым баку. Гэта, дарэчы, цікавая думка. Зараз разаўем. Я толькі хацеў сказаць, што адна з такіх кніжак пра курапаты ляжыць у мяне на стале зараз. Это кніга следчага, які... Ну, як вядома, камуністы беларускія ўвесь час у 90-е ініцыявалі следчыя дзеянні, каб давесці, што ўсё ж такі ў курапатах расстрэльвалі не савецкія ўлады, а нямецкія. І 4 разы, дзякуючы ім, пачыналіся раскопкі ў курапатах. І 4 разы следства прыходзіла да высновы, што ўсё ж такі не. І вось адзін са следчых напісаў на гэты конт вельмі цікавую кнігу. Ну, пакуль што, я так разумею, 1-7 на карысць тых, хто... Ну, па кнігах, хто за праўду, да? так. Тых, хто ўсё ж такі настаивае на тым, што гэта сталінскія злачынствы. Як у Оршы з узаемадзеяннем з уладамі? Ну, вось пра цэнтральную ўладу мы разумеем, да? Пра Мінск таксама, я думаю, што ўсе добра дасведчаныя пра гэта змаганне вакол курапатаў, пра кусцікі, агароджы і добраўпарадкаванне з боку БРСМ. А як у Оршы стаўленне мясцовых уладаў да таго, што нехта імкнецца ўсё ж такі акцэнтаваць увагу на кабыляках і нехта імкнецца там нешта рабіць, ушаноўваць памяць? Ну, па-першае, я б хацеў сказаць, што вельмі, на мой погляд, вельмі важна было б пераносіць цэнтр з курапатаў у іншыя мясціны, таму што калі мы размаўляем толькі у межах Беларусі толькі пра курапаты, а што з астатнім? І тут падстава для маніпуляцыяў значна болей, да? А калі мы ўжо пераходзім у рэгіёны, то месцаў значна болей, і фальсіфікаваць, шукаць звесткі тым, хто хоча даказаць, што гэта немцы расстрэльвалі, ну, таксама будзе складаней. А што тычыцца Оршы, то ў мінулым годзе мы са сваякамі распачалі такую невялічкую кампанію. 20 сваякоў расстралянах у Оршы звярнуліся ў аршанскі выканкам з лістамі, каб нам выдзелілі месца, дзе б мы маглі ўсталяваць памятны знак. Зразумела, ну, гэта было 20 персанальных зваротаў. Там некаторыя былі, там сваякі падпісвалі па 5-6 асобаў. Натуральна, нам адмовілі, але мы не спыніліся. Мы там тэлефанавалі, мы пайшлі да старшыні выканкама, мы двойчы хадзілі. І калі мы прыйшлі, першае пытанне: а вы хто? Ну, мы сваякі, а чым можаце пацвердзіць? Вось нашыя даведкі, вось нашыя дакументы, вось нашыя фотаздымкі, таму мы сваякі, мы хацім ушанаваць тых, каго ўлада савецкая расстраляла. А мы нічога не ведаем. Вы нічога не ведаеце, добра, а кніга памяці у вас ёсць? Там 30 старонак з прозвішчамі рэпрэсіраваных расстраляных. Гэтага недастаткова? Вы ж дзесьці гэта ўзялі, гэта выканкам выдаваў. Ну і размова ўжо пайшла больш у канструктыўным русле рэчышчы, і нарэшце мы дамовіліся, што выканкам усталюе на камяні, там, на кабыляках памятную шыльду на 4 мовах: беларускай, польскай, таму што палякаў там мы налічылі амаль 30%, ідзіш, таму што трэця групоўка была, ну і на расійскім. Нарэшце тэкст, які мы прапанавалі, ён быў значна зменены. Зараз там бачна, што напісана месца памяці і жалобы, а польскую мову наогул замянілі ангельскай. Быццам бы ангельская больш распаўсюджаная. Ну, это правда, канешне, але... У Беларусі. Ідзіш таксама больш распаўсюджаны, чым ангельскі, чым польскі, так? Ну, можа быць, я проста не ведаю дэмаграфію, зараз нам дэмаграфія пакажа перапіс. Я думаю, што ў Беларусі, канешне, палякаў шмат, ну, тых, хто
размаўляе па-ангельску, так яно сапраўды відаць больш. Але гэта ж не нагода як бы ну, не ушановаць ахвяраў на іх мове. Улады вырашылі такім чынам. Якім чынам зараз адбываецца наше ўзаемадзеянне з уладамі. У мінулым годзе адна з сваяшніц, дзядуля расстраляны у Воршы, а бабулі усталяваны ў сянно памятны знак. Яна аўтарка арнаменту на сцягу БССР, і таму яе вельмі там шануюць, а дзед там у бур'яне там. Вось, яна дамаглася, што выканкам там абкасіў траву, нейкую прыборку зрабіў. І зараз мы просім, каб яны там ёсць такі адхон да чыгункі, які парос ужо лесам. І ён засланяе гэты камень. І мы просім, каб яны яго агалілі, таму што там хмазняк ужо і ўжо сухастой стаіць. Але пакуль вось просім і просім. Але мы будзем і далей прасіць. Нікулі яны ад нас не дзенуцца. Прасіце і знойдзеце, так. То бок, у прынцыпе, нешта атрымліваецца зрабіць. Пакрысе. Але пакрысе. Ідзе размова спачатку, як праходзяць гэтыя стадыі. Спачатку стадыя адмовы, пасля прыняццё, там, торг, дэпрэсія. Нас некалькі разоў ужо прасілі, каб мы прыбралі крыжы, ну, а крыжы не я асабіста ставіў, таму я не магу прыбіраць яго. Я магу толькі там сказаць, што калі я штосьці паставіў, я магу гэта прыбраць альбо не прыбраць, а да астатніх я звярнуцца не магу. Але вось цікавая рэч адбылася ў Магілёве некалькі гадоў назад. Там былы следчы, зараз пенсіянер, краязнаўца, які збірае звесткі, вось, дарэчы, па сталінскіх рэпрэсіях. І ён сабраў звесткі відавочцаў, прычым сабраў як следчы, под подпіс у якасці протаколу. Па методыцы. Да, што там былі расстраляныя людзі. Я ўжо зараз не памятаю, як гэта вёска называецца. Але ён дамогся ад магілёўскага райвыканкама, каб яны там усталявалі крыж. І гэта для мяне асабіста гэта вельмі здзівіла. Ну, тут я магу сказаць дзве рэчы. З аднаго боку, найхутчэй расстраляныя сваякі ёсць у прадстаўнікоў беларускіх уладаў. І немагчыма так падумаць, што нейкім чынам смерць і сталінскі тэрор абыходзілі людзей, якія там праз 80 гадоў будуць працаваць, ну, нашчадкі якіх, да, праз 80 гадоў будуць працаваць у выканкаме. Але з іншага боку, сярод нас жывуць ахвяры не толькі тых, хто быў расстраляны, не ахвяры, а нашчадкі, да? Але і нашчадкі тых, хто расстрэльваў. Як вы думаеце, наколькі іх супрацьдзеянне грае ролю ў тым, што, ну, вось все ж таки не ўсё так гладка з ушанаваннем памяці расстраляных? Это сур'ёзная рэч. Ведаеце, тыя, хто успамінае пра курапаты, яны ў адзін голас сцвярджаюць, што ў 1955 годзе, это калі Хрушчоў ужо ўзяў уладу, ужо ўзяў курс на выкрыванні культу асобы Сталіна, ЧК, якое ведала это ўсё з Масквы, арганізавала аперацыю па вывазу касцей з курапацкага ўрочышча. І там некалькі дзён з дапамогай войска грузавікамі выкопвалі, вывозілі косці. Паколькі рабілі это ўсё па-савецку, то бок там асноўную частку выкапалі, астатнія пакінулі, засталіся тыя косці, якія в 88 годзе, 89-м былі адкрытыя і прайшлі зноў вось гэтыя раскопкі, праўда, адкрылася. Але в 55-м годзе чекісты з дапамогай шырокамаштабовай аперацыі спрабавалі схаваць сваё злачынства. Таму я думаю, гэта рабілася не толькі ў курапатах. Мы, магчыма, будзем ведаць пра падобныя гісторыі па ўсёй Беларусі, бо тыя, хто страляў, тыя, хто аддаваў загады, тыя, хто распараджаўся, яны ж пакідалі па сабе сапраўды нашчадкаў, і многія з гэтых нашчадкаў пайшлі па той жа лініі, НКВДшнай, МВДшнай, КДБшнай і так далей. У палкоўніка КДБ ёсць жа свой сын, да? Чаму ты там не станеш? Але я б дадаў яшчэ адну рэч. Шмат тых, хто катаваў і забіваў людзей, пазней таксама былі забітыя. І вось, напрыклад, у Маскве вось падчас адкрыцця мемарыяла ахвярам палітычных рэпрэсій у Камунары паўстала пытанне. Там забіты Ежоў, які стваральнік гэтых рэпрэсій. І ён хто? Ён ахвяра ці ён кат? Ці ён забойца? Да, і ахвяра, і забойца, у прынцыпе. Да, і вось такія там вось дзіўныя рэчы ўзнікаюць, таму
Вось я асабіста я пакуль не сутыкаўся з супрадзеяннем тых нашчадкаў. Па-першае, іх не бачу. Ну, вот яны не дэманструюць натуральна неправильно. Я аднаго чалавека я ведаю, ён жыве ў Пецярбурзе, яго аднаго дзеда расстралялі, а другі дзед расстрэльваў. І ён кажа, вось меня такая гісторыя. Ну, найхутчэй таму я думаю, што ў гэтай гісторыі ўсе ахвяры, нават тыя, хто расстрэльваў, нават што б яны не думалі, але з пазіцыі гістарычнай праўды іх змусілі да злачынства, ну, некага змусілі, некага так, але такі быў час, такі былі ўмовы, сфарміраваліся, да, у якіх адны расстрэльвалі, а іншых, ну, адны расстрэльвалі іншых. Да? І мне здаецца, што тут ёсць вось гэтая ідэалагічная магчымасць для беларускіх уладаў нейкім чынам прымірыцца ўсё ж такі з сабой і з тым, што яна думае наконт савецкіх уладаў, калі лічыць ахвярамі ўсіх, ну, ладно, адны ахвяры, яны ў той жа час і злачынцы, да? Вось, але такім чынам змягчыць іх віну. Але ўсё ж такі пакуль прагрэса ніякага няма. Калі б была логіка, менавіта такое рашэнне і мусіла б быць. Але логіка такая, што ў нас ёсць лінія Сталіна, на якую з трыумфам возяць дзяцей, паказваюць, як все было класна, і тут трэба выбіраць. Альбо лінія Сталіна, альбо Курапат. Альбо Сталін, гэта правадыр і ікона і сімвол 20-го стагоддзя, альбо крывавы забойца з рукамі ў крыві па локаць. То бок тут нам крыху больш высокім ідэалагічным узроўні ёсць. Можа, нават ёсць і жаданне, але няма магчымасці. Я б сказал так, што ёсць розны досвед. Лінія Сталіна, яна больш распіараная, а ёсць, напрыклад, досвед у Дубровінскім раёне, вёска Крапіўна, там ёсць царква, дзе бацюшка стварае мемарыял усім, хто з Крапіўнскага раёна альбо загінуў падчас Першай сусветнай, альбо падчас Другой сусветнай, альбо ў Афганістане на ЧАЭС, і ў тым ліку падчас сталінскіх рэпрэсій. Яны сабралі там ужо такі добры архіў, прычым дакументаў з КДБ, у тым ліку на святаро, якія былі расстраляны, і яны, што яны робяць? Яны не афішуюць гэта, але яны возяць дзяцей з Крапіўна. Напрыклад, яны стварылі такі маршруты памяці. Яны робяць у розных кірунках, там альбо пра вайну, і вось адзін з маршрутаў гэта пра рэпрэсіі. Падчас гэтага маршруту яны наведвалі, я ведаю, Кабылякі, Катынь, і некаторыя з дзяцей нават, калі пачалі шукаць у спісах, яны знайшлі сваіх продкаў. Вось гэта вось такім чынам яны гэта робяць. Я так разумею, што тут абраны таксама шлях такога кампрамісу, як у Курапатах, там не напісана ахвярам сталінскіх рэпрэсій на гэтым афіцыйным мемарыяле, наколькі я памятаю, але напісана ахвярам палітычных рэпрэсій 20-го стагоддзя. І не напісана нават нічога, наколькі я памятаю, пра 37-й, там менавіта год, да? Але вось нешта такое, палітычных рэпрэсій 30-40-х гадоў. 30-40-х гадоў, да. Ну, і мы разумеем, што у тым ліку і Курапатаў, але той, хто прызнаваць Курапаты нейкім чынам не хоча, ён, ну, кажа, это як бы не супярэчыць маім думкам таксама. То бок тут трэба неяк шукаць кампрамісы. Я разгортваў размову зусім у іншым кірунку. Шмат людзей, у якіх продкаў расстралялі. Пытанне, дзе яны? Дзе іх пахавалі? І па пастанове Верховнага Савету, яшчэ, мне так падаецца, БССРаўскага ці ўжо беларускага, я ўжо не памятаю нумар, улады, у тым ліку КДБ, пракуратура, следчы камітэт мусяць дапамагаць сваякам шукаць і ўсталёўваць мясціны расстрэлаў. Гэтым шляхам яшчэ пакуль ніхто не хадзіў. І варта было б прайсці з імі, нават калі трэба будзе ісці ў суды. Не хочаце дапамагаць, давайте абскарджваць. Не хочаце, тады, ну што? Дакументы ёсць, рашэнні ёсць, так, і тут на іх трэба апірацца. Да, трэба проста іх весці гэтым шляхам. Гэта законны шлях, які яны самі сабе прапісалі у тыя часы. Адначасова, вось, Павел, я хочу згадаць, прымірэнне — гэта факт. Прымірэнне пасля пакаяння можа быць, калі мы асудзім камунізм. Таму што, от як вернік, я ведаю, крычыць кроў забітых да Бога, а яны не ушанаваны адпаведным чынам, яны проста забыты
забытыя, і да тых пор мы асуджаныя вяртацца да камунізму ў розных формах. Тое, што зараз адбываецца ў Беларусі, это рэха камунізму. Тым ліку і таму, што ён не быў асуджаны. Германія ацалілася ад нацызму. Паглядзіце зараз на Германію. Але праз пакаянне. Праз пакаянне, безумоўна, это толькі такі шлях. Сябры, у прынцыпе, яшчэ шмат мы маглі б распавядаць, таму што настолькі не вырашана праблема ўшанавання сталінскіх рэпрэсій, што які ты бок яе не вазьмі, можна нешта абмяркоўваць, нешта прыдумляць, нейкія стратэгіі і гэтак далее. Але час нашага эфіра абмежаваны і, на жаль, ужо падышоў да заканчэння. Таму нагадаю, што размаўлялі мы пра ўшанаванне сталінскіх рэпрэсій. У нас у гасцях былі палітыкі, удзельнік курапацкай варты Павел Севярынец, таксама Ігор Станкевіч, стваральнік ініцыятывы «Кабылякі, расстраляныя ў Воршы». Сябры, дзякуй, што прыйшлі і да пабачэння. Дзякуй вам. Павел Свердлоў працаваў пры мікрафоне. Пачуемся на Еўрарадыё.